Вітаю вас, моє поважане. Зовуть мене тетка Мар'я. Народилася і виросла у вёсцы Капацевичи. Тут і замуж пішла. Самі хату побудували, працювали, жито жали, пісні співали, відпочивали, діток годували. Зараз я розкажу вам про ті речі, якими я користалася амаль кожний день у ті далекі часи. Ёсць таки вираз танцевать от печи. Почну и я с вами говорку от печи. Печь займає у хаті важное и почесное место. Печь обогреває хату. У ёй варять ежу, на ёй спять, отпочивают, лечатся. Печь была своеасаблівим центром хати, увасабленням старожитного очагу, без якого немагчыма было уявіць себе чалавечае жыццё. Я сама выпякала хлеб. У невеликой дежурцы ставила рожчину, да яе добавляла вараны, тоўчаныя бульбы, каб хлеб был мягкий и пульхный. Потым тесто ставила на теплую печь на 2-3 гадзіны, каб яно падышло. І вось печь выпалена. З яе выграбаю вуголле, обгладживаю мокрыми руками круглые боханы хлеба, кладу их на драўляную лопату, засланую аером ці кляновыми листами. Нарэшце боханы у печи. Зачиняется заслонка. Хлеб пячэцца. Надыходзіць урачысты момант. Хлеб достают з печи, кладуть на ільняныя ручнікі, а по хаце плыве прыемны пах свежего хлеба. Яшчэ б хотела сказать, что дзяржава выконвала важную роль у абрадзе вяселля. Пры новоселе дзяжу урачыста уносілі ў дом, у ліпу першых рэчаў. Дзяжу не мылі, а скрэблі ножом, каб у яе шчылінах заўсёды заставалася крыху теста. Гэта рабілі з пэўным намерам, каб у хаце ніколі не пераводзіўся хлеб. Згодна з народнымі уяўленнямі, дзяжа любіць цёплае место, не выносіць шуму, не тусні, яе нельга стукнуць, поставить на землю. Яна боится дрэннага боку. Вельмі смачны хлеб ды з маслом. Вось перед вами бойка, у якой я біла масло. Калі молоко адстойвалася ў званках, збірала зверху сметану, густы слой. Назапашвала сметану удосталь і біла з яе ў бойцы маслом. Масло біла уручную. Колотовка шпарка бегала сверху вниз. Бегала долго и без перапынку, каб сметана у бойцы не остыла. Збіўшы масло, сливала у звонки маслёнку. Кисловато, золотистыми крупинками масла смачно сёрбалася с теплой бульбой. У нашей хате можно было убачыць зручны абуталь, сплецены з лыка, ласовой коры, бяросты. Лыка найчасцей дралі з маладой ліпы, сушылі ў клетці або на гарышчы хаты. Потым полоски коры, каб яны не ламаліся, размочвалі у цёплай вадзе. Ярко на камінку смольны корч палае, бацька на колодцы лапаць вуглята. Якраз, дарэчы, і народная загадка. У липовым корыце живое ворушится. Загадка доступная, але не легкая. И хочется подказать, гэта нога у лапти. Аплялі лапти звычайного мужчыну. Сярод іх былі сапраўдныя майстры. Сплетенные ими лапти, легкие и зграбныя, прыгожа глядзеліся на любой нозе. У іх было добра и на працы, и у танцы. Вельмі любила вышивать. Упрыгожвала хату рушниками, вышиванками. Их было мноства. Вышиванки у мяне вельмі разнастайныя. Пераважае вясёлка. Жоўты, чырвоны,
синий и блакитный колеры. Вышиванки не толькі крыжыкам, але і гладдзю. Рамонкі вышывала не толькі кветкі, але і розных птушак і звяркоў. Кожная маці марыла аб дачушцы працаўніцы, каб навучыць яе ткаць і вышываць. Нараджаліся дзеткі, у хаце падвешвалася калыска, прыдумваліся песні-калыханкі. Лічылася, што нельга пушкаць пустую калыску, бо дзіця спаць дрэнна будзе. Як бы ні была занята я працай, не было б такога дзіцятка, якому б я не праспявала. Баю, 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 не ложися з краю, прыйдзе шэранькі ваўчок і укусіць за бачок. З калыскі пачыналася родная мова. На роднай мове шчабятала дзіцятка са сваімі роднымі. Уздыхаць па старых рэчах, вяртацца да старога укладу жыцця, канешне, не варта. Але ведаць, як жылі мы, трэба. Часцей азірайцеся, сябры, назад, у мінулае, каб не пагасла свечка у хаце з мачнай душой, каб лягчэй было ісці наперад, у будучыню. Дзякуй за ўвагу!